Сёння галоўная навіна – гэта абстрэл Марыуполю. Гэтую тэму робіць наш калега варшаўскі журналіст Сергей. А у нас галоўная тэма – гэта суд над актывістамі. Аператар Зміцер, журналіст Тацяна. Все пытаюцца, як гэта магчыма, як пад носам КДБ рабіць сапраўднае тэлебачанне без акрэдытацыі, без мабільнай станцыі, пры няспынным сачэнні ды падслухоўванні. Як? Цана гэта больш за 70 затрыманняў, папярэджанняў ды вобшукаў. Асабіста ў мяне 2 штрафныя пакаранні ды 2 папярэджанні. Мы нават падлічылі, што агулам усе журналісты Белсату сядзелі ў турме 104 дні і заплацілі штрафаў на 25 мільёнаў беларускіх рублёў. Таму не трэба мяне пытацца, ці варта, бо ў адказ я магу запытаць, ці мог бы ты добраахвотна адмовіцца ад свабоды. Nasze programy produkowane są Усе нашыя праграмы амаль на 100% ствараюцца ў Беларусі. Там працуе больш журналістаў, якія супрацоўнічаюць з Белсатам. Акрамя таго, мы робім праграмы ў Літве і Чэхіі. Пасля таго большасць матэрыялаў трапляе да нас у варшаўскую студыю. Тут іх мантуюць і апрацоўваюць, а потым праз спадарожнікавую антэну паказваюць у Беларусі. z powrotem na Białoruś. Улады паслядоўна адмаўляюць нам афіцыйнай рэгістрацыі. І найчасцей нам адмаўлялі хіба ў 2011 годзе, пасля чарговых сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў. Тады пасля плошчы затрымалі 6 нашых людзей. І мы тут, у Менску, былі літаральна як у міліцэйскай аблозе. Ну а мы, нягледзячы на гэта, працуем і для вас, шаноўныя глядачы. Codziennie ponad 100. Кожны дзень больш за 100 нашых калегаў працуюць над праграмамі Белсату. Возьмем, напрыклад, штодзённы інфармацыйны блок, у які, апрача навінаў, уваходзіць таксама публіцыстыка – эканамічная, палітычная і культурніцкая. Ёсць перадачы, прысвечаныя абароне правоў чалавека, рэпарцёрскія праграмы. З самага пачатку дзейнасці Белсату на канале знялі каля 150 дакументальных фільмаў. І ўсё гэта можна глядзець як онлайн, гэтак і праз спадарожнік. Przez antenę satelitarną. Вядома, што мы робім усе праграмы па-беларуску, і гэта для нас прынцыпова, бо немагчыма збудаваць нацыянальную свядомасць без мовы і без гісторыі. Але і мы ведаем, што на ўсіх землях былой расійскай імперыі яшчэ доўга будуць размаўляць па-расейску. І таму мы адмыслова для іх стварылі расійскамоўную версію нашай інтэрнэт-старонкі. 2014 год пастаў перад намі новае заданне, і з самага пачатку пратэстаў на Еўрамайдане мы асвятлялі падзеі ва ўкраіне. Анексія Крыму, вайна з сепаратыстамі на ўсходзе. Гэта былі шматгадзінныя трансляцыі, ды цэлая серыя фільмаў, якія кожны можа паглядзець на нашым сайце Белсат.eu, дарэчы, таксама і з англійскімі субтытрамі. Нашая канчатковая мэта – гэта, вядома, перанос усёй рэдакцыі ў Менск. Хоць пакуль я і сама маю вялікія цяжкасці з атрыманнем беларускай візы, а частка нашых працаўнікоў асцерагаецца, што як толькі яны прыедуць у Беларусь, іх чакаюць рэпрэсіі з боку ўладаў, але мы спадзяемся на лепшае. Уявіце, што яшчэ 30 гадоў таму большасць працаўнікоў Радыё Свабода і Голас Амерыкі моцна здзівілася б, калі б хтосьці сказаў ім, што берлінскі мур перастане існаваць, а свет зменіцца так радыкальна, як гэта сталася за апошні час. Беларусы мараць пра свабоду. І гэтай мары, мы спадзяемся, як і сігналу спадарожнікавага тэлебачання, рэжым не можа ані выключыць, ані заглушыць. Дзякую за ўвагу, пабачымся заўтра.